Зрабіць своеасаблівым брэндам Гродна род Валовічаў. Такую ідэю выказалі удзельнікі міжнароднай канферэнцыі, якая гэтымі днямі сабрала ў нашым абласным цэнтры навукоўцаў з Беларусі, Польшчы і Літвы. Даследчыкі гісторыі славутага роду ладзяць навуковую сустрэчу ў Гродні ўжо ў другі раз. Па выніках першай канферэнцыі, што адбылася ў 2011 годзе, была выдадзена кніга «Валовічы ў гісторыі ВКЛ 15-18 стагоддзяў». У адным томе сабраны даследаванні 20 аўтараў. У кнізе дэталёвая інфармацыя аб паходжанні, геральдыцы, гісторыі і культуры роду Валовічаў. Ёсць задума па выніках другой канферэнцыі выпусціць яшчэ адно друкаванае выданне. Акрамя таго, навукоўцы спадзяюцца, што іх намаганні дапамогуць папулярызаваць смелую ідэю, зрабіць род Валовічаў своеасаблівым брэндам горада над Днёмным. Удзельнікі навуковай канферэнцыі выказалі спадзяванні на тое, што ў будучым у нашым абласным цэнтры з'явіцца помнік самому славутаму прадстаўніку роду Астафію Богдановичу Валовічу. Хочется, конечно, каб паўзабыты і фактычна недаследаваны род все ж таки вярнуў сабе пачэснае месца ў нашай памяці. Чаму? Таму што мала хто ведае, што усе называюць Гродна сталіцай, другой сталіцай у Вялікім княстве літоўскім, другой сталіцай нават у Рэчы Паспалітай. Але мала хто ведае, што вялікі ўклад па наданню гэтага сталічнага статуса зрабіў такі прадстаўнік роду, як канцлер ВКЛ Астафій Богданович Валович. Литва и Беларусь – это наследники государства, которые унаследовали, скажем так, традицию, историю Великого княжества Литовского. Так, это наше общее богатство. История рода Валовичей – это наш общий научный интерес. И мне, и другим историкам литовским, и белорусским историкам, конечно, это очень благодатный сюжет, потому что Валовичи – это был незаурядный магнатский род.